Самая добрая раніца. Вызвалены Анджэй Пачобут сустрэўся з жонкай. Год жанчыны пад знакам пераследу. Масавыя затрыманні ў Наваполацку. Ад снегу да летняй цеплыні. Ці схаваем у траўні цёплыя курткі. Вітаю, шаноўнае спадарства. Гэта аб'ектыў. Анастасія Русецкая. Запрашаю на выданне. Дыпламатычная служба Еўразвязу прывітала вызваленне журналіста Анджэя Пачобута і заклікала афіцыйны Менск выпусціць усіх несправядліва зняволеных у Беларусі. Пачобут, які учора выйшаў з-за кратаў і выехаў у Польшчу, цяпер на абследаванні ў шпіталі. Працягне Ірына Дарафійчук. Самая добрая з усіх магчымых раніцаў. Так падпісанае фота са шпіталя ў фэйсбуку Аксаны Пачобут, жонкі вызваленага ўчора палітзняволенага журналіста і актывіста Саюзу палякаў. Калі гаварыць пра псіхічны стан, то ён у надзіва добрай форме. Бачна, што ён ужо жыве актуальнымі справамі Беларусі. Пра многае пытаўся, бо шмат гадоў не меў доступу да інфармацыі. Але бачна, што яго цікавіць сённяшні дзень. Ён перажывае за свайго тату ў Беларусі, за сяброў, за тых, хто надалей знаходзіцца ў турмах. Я ўбачыў яго без кашулі. Мне згадаліся здымкі вязняў, вызваленых з нямецкіх канцэнтрацыйных лагераў у 1945 годзе. Такі і ён быў. Такія запалыя грудзі і страшна схуднелы. Ён важыў 94 кілаграмы, калі яго затрымалі і пасадзілі за краты. А цяпер, калі мы яго вызвалілі, ён важыць 74 кілаграмы. Сябар і калега Анджэя Пачобута, польскі журналіст Барташ Вялінскі, сустракаў палітвязня на мяжы. Польскія спецслужбы паставілі перад ім задачу пазнаць, ці сапраўды прывезеная асоба зняволены журналіст. Абмен затрыманымі на пешым памежным пераходзе ў Белавежскай пушчы адбыўся ў фармаце 5×5. Апроч Анджэя Пачобута польскаму боку перадалі двух польскіх грамадзянаў Томаша Бярозу і манаха-кармеліта Гжэгажа Гавела, якіх афіцыйны Менск абвінаваціў у шпіянажы. Двух кадравых афіцэраў, якіх летась затрымала ФСБ Расіі, перадалі ў Малдову. Сярод перададзеных у Беларусь расійскі археолог Александр Бутягін, затрыманы ў Варшаве за незаконныя раскопкі ў Крыме. З турмы ў Малдове вывезлі грамадзянку Расіі Ніну Папову, абвінавачаную ў фінансаванні прарасійскіх партыяў, і былога намесніка дырэктара службы інфармацыі і бяспекі Малдовы Александру Бэлана. Белта называе яго, як і яшчэ аднаго з перададзеных Уладзіслава Надзейку, беларускімі выведнікамі. Імя пятай асобы не апублічанае. Гэта дзесятка. Сярод іх ёсць асобы, якія займаліся агентурнай дзейнасцю. Так што тут часткова такая шпіёнская сапраўды гісторыя. Але вось што тычыцца, таму не дзіўна, што і беларускі КДБ, генерал Церцель і яго людзі тут актыўна ў гэтым сюжэце удзельнічалі. Ну але што тычыцца менавіта Анджэя Пачобута, то, канешне, гэта класічны выпадак, калі мы бачым палітычнага закладніка. Анджэй Пачобут правёў за кратамі 5 гадоў. Журналіста і актывіста польскай меншасці ў Беларусі засудзілі на 8 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму, абвінаваціўшы ў распальванні нацыянальнай і рэлігійнай варожасці, а таксама ў рэабілітацыі нацызму. Улады Беларусі з усіх сіл спрабуюць скіраваць грамадскую думку, скіраваць вочы беларусаў на нешта іншае, толькі не на сітуацыю ў краіне. Вось што Лукашенка патрабуе ворага, вось традыцыйна яго любімым ворагам з'яўляецца Польшча і палякі. За кратамі журналісту стварылі невыносныя умовы, яго неаднаразова каралі. У яго з'явіліся гіпертанія ды арытмія, але палітвязень адмаўляўся пісаць прашэнне аб памілаванні. У прапагандысцкіх сюжэтах на дзяржаўных тэлеканалах паказалі былую палітзняволеную старшыню непрызнанага ўладамі Саюзу палякаў у Беларусі Анжеліку Борыс. Анджей помилован по просьбе мамы Анджея и по моей просьбе. Анджей выехал в Польшу, но он в любое время может вернуться в Беларусь. У него нет ограничений. І ён збіраецца вярнуцца ў Беларусь пасля таго, як ён ачуняе і як яго агледзяць лекары. Бацькам Анджэя ў Беларусі лукашэнкаўскія ўлады нават не паведамілі пра вызваленне сына. Ірына Дарафійчук, Белсат. 16-17 траўня ў Менску пройдзе фестываль, пратэстанцкі фестываль надзеі.
Для яго правядзення ўпершыню аб'ядналіся евангелісты і баптысты. Размах падзеі ўражвае. Чакаецца, што хор складуць 1300 чалавек з 42 гарадоў і вёсак нашай краіны. Адметны фестываль і запрошанымі гасцямі. Паводле крыніцаў выдання «Наша Ніва» галоўным госцем на фестывалі чакаецца Франклін Грэем, вядомы баптысцкі прапаведнік з ЗША і сын знакамітага казанніка Біллі Грэема. Гэта уплывовы амерыканскі прапаведнік, які неаднаразова сустракаўся з прэзідэнтам Дональдам Трампам. «Наша Ніва» дапускае, што да гэтага грандыёзнага пратэстанцкага форуму будзе прымеркаваны і візіт у Беларусь Джона Коула, сябра Франкліна Грэема і спецпасланніка прэзідэнта ЗША. Учора ў Варшаве Коул адзначаў, што мяркуе наведаць нашу краіну праз 2-3 тыдні. Мяркуецца, што да гэтага візіту рыхтуецца і вызваленне чарговай групы палітвязняў. Галоўная спрэчка з Лукашэнкам, якая табе з гэтага выгада. Вось ты трымаеш гэтых асобаў за кратамі. І што ты з гэтага атрымліваеш? Гэта не дапамагае табе ў міжнародных справах, паслабляе тваю міжнародную пазіцыю. Калі Беларусь хоча далучыцца да сям'і розных народаў, то павінна скончыць такія дзеянні. Стала вядомае імя чалавека, які нібыта прадаў адну з 2 кватэр у Менску зніклай спікерцы Каардынацыйнай рады Анжаліцы Мельнікавай. Як высветліла з дапамогаю кіберпартызанаў выдання «Люстэрка» прадавец Алексей Віталійевич Чалаев. Такога чалавека ў Беларусі не існуе, высветлілі расследавальнікі. На падставе базаў звестак, якія маюць кіберпартызаны, ёсць падставы меркаваць, што гэта пашпарт прыкрыцця Алексея Лабеева, агента контрвыведкі КДБ, які неаднаразова сустракаўся з Мельнікавай. Гэты ж пашпарт у некаторых дзяржаўных дакументах фігуруе разам з іншым пашпартам прыкрыцця на імя Васіля Кайчэнкі, контрвыведніка, якога ўжо раней ідэнтыфікавалі кіберпартызаны. У студзені 2024 года Кайчэнка разам з Лабеевым быў на Шры-Ланцы, куды прылятала і Мельнікава. Менавіта там апазіцыянерку, якая знікла з 150 тысячамі долараў США, і бачылі апошні раз у сакавіку 2025. Сёлета з'явілася фота Мельнікавай, зробленая нібыта ў адной з менскіх спортзалаў, а таксама інфармацыя пра набыццё ею 2 кватэр у сталіцы. Пры гэтым аніякіх іншых пацверджанняў ні таго, што Анжаліка Мельнікава знаходзіцца ў Беларусі, ні таго, што яна жывая, дагэтуль няма. Украіна зноў папярэдзіла дзяржавы-партнёры пра спробы Расіі ўцягнуць Беларусь у вайну. Пра гэта заявіў Уладзімір Зялінскі. Паводле яго, нягледзячы на масавыя страты асабовага складу, Масква рыхтуе далейшыя наступальныя аперацыі. Раней Украіна фіксавала будаўніцтва вайсковай інфраструктуры на беларуска-украінскай мяжы. Агляд замежных навінаў вашай увазе. Украінскія беспілотнікі атакавалі лінейную вытворча-дыспетчарскую станцыю «Перм». Гэта адзін з ключавых аб'ектаў расійскай нафтаправоднай сістэмы. Узнік маштабны пажар, неба над мільённым горадам зацягнула чорным дымам. Такім чынам Украіна працягвае тактыку удараў па нафтавых магутнасцях Расіі, прычым удары гэтыя ўсё больш далекабойныя і эфектныя. Вроде серьезных угроз нет, и люди справляются на месте с теми вызовами, с которыми сталкиваются. А гэтак Уладзімір Пуцін выказаўся напярэдадні пасля ўжо 3-го за апошнія тыдні украінскага удару па нафтаперапрацоўчым заводзе ў Туапсе. У выніку новага удару выбухнулі рэзервуары па горадзе, пацяклі патокі палаючай нафты, частку насельніцтва эвакуявалі. У горадзе і ваколіцах экалагічная катастрофа. У сваю чаргу Уладзімір Зеленскі заявіў, што Украіна будзе павялічваць дыстанцыю удараў па тэрыторыі Расіі. Парад на 9 траўня ў Маскве сёлета пройдзе без ваеннай тэхнікі. Упершыню амаль за 2 дзесяцігоддзі. Пра гэта паведаміла Міністэрства абароны Расіі. Там патлумачылі такое рашэнне, цытата, бягучай аператыўнай абстаноўкай. Замест танкаў і ракетных комплексаў па Краснай плошчы пройдуць толькі пешыя калоны вайскоўцаў. Таксама парад будзе скарочаны, у ім не будуць браць удзел кадэты і выхаванцы вайсковых вучэльняў. Паводле экспертаў, афіцыйная Масква баіцца магчымых украінскіх удараў падчас правядзення рытуалу
актуальнага для Пуціна мерапрыемства. У шэрагу расійскіх рэгіёнаў парад увогуле адмянілі. Новы удар па расійскіх геапалітычных амбіцыях. Гэтым разам у Афрыцы паўстанцы ў Малі заявілі пра захоп шэрагу ключавых гарадоў і стратэгічнага залатога радовішча Інтахака, якім вельмі цікавілася Масква. На гэтым фоне афіцыйныя ўлады абвінавачваюць так званы расійскі афрыканскі корпус у здрадзе і баязлівасці. Маўляў, расійскі вайсковы кантынгент ведаў пра наступ паўстанцаў загадзя, але не ўмяшаўся і фактычна пакінуў пазіцыі. Шэраг малійскіх гарадоў і тэрыторыяў ужо занялі як паўстанцы, так і ісламісцкія групоўкі. А Міністэрства абароны Расіі традыцыйна заявіла пра тое, што паўстанне задушанае, а сітуацыя пад кантролем. Візіт караля Вялікай Брытаніі Чарльза III ў ЗША відавочна не проста пратакольная падзея. Падчас выступу ў Кангрэсе брытанскі манарх асудзіў палітычны гвалт і падкрэсліў, што дэмакраты павінны трымацца разам. Асаблівы акцэнт ён зрабіў на падтрыманне Украіны. Нашы народы рабілі так больше за стагоддзе. Плячо ў плячо праз две сусветныя вайны, халодную вайну, Афганістан і моманты, якія вызначылі нашу супольную бяспеку. Сёння, спадар спікер, такая ж непахісная рашучасць патрэбная для абароны Украіны і яе надзвычай адважнага народу. Дональд Трамп падчас сустрэчы караля пахваліў прыгожы акцэнт Чарльза III і нават пажартаваў, што ягоная маці калісьці была закаханая ў Чарльза, калі той яшчэ быў прынцам. Ну і вішенька на торце ад прэс-службы Белага дому фота Трампа і Чарльза III ў сацыяльных сетках з подпісам «Два каралі». Уладзіслаў Корсак, Белсат. Беларусь пашырае супрацу з далёкімі краінамі. Хоць айчынныя экспарцёры не вытрымліваюць дарагой лагістыкі, калі прадаюць свае тавары ў краіны так званай далёкай дугі. Дадасца яшчэ Танзанія, якую наведвае дэлегацыя на чале з кіраўніком МЗС. Галоўная мэта – гандаль, але ён, калі наладзіцца, таксама будзе дарагі. Пра мэтазгоднасць такой палітыкі Юлія Цальпук. Беларуская дэлегацыя ў Танзаніі, афрыканскай краіне з выхадам да Індыйскага акіяну. Рыбны промысел, каштоўныя металы і камяні, прыродны газ і сельская гаспадарка, у якой занятая значная частка насельніцтва. Не стае тэхнікі і ўгнаенняў, якія гіпатэтычна можа пастаўляць Беларусь. Максім Рыжанкоў прывёз танзанійцам пакет прапановаў. З міністрам замежных справаў Махмудам Табітам Комба адзначылі неабходнасць стварэння супольнай гандлёвай камісіі для шматкротнага павелічэння тавараабарачэння і рэалізацыі праектаў у АПК і лагістыцы. Танзанія – чарговая краіна так званай далёкай дугі, на якую абкладзены санкцыямі беларускі дыктатар спрабуе перанакіраваць хаця б частку беларускага экспарту. У перыяд падзення продажаў трактароў, мазаў і белазаў на расійскі рынок. Пытанне, ці тая ж Танзанія хоча адмовіцца ад кітайскіх, амерыканскіх ці еўрапейскіх трактароў. Гэта вырашаюць там розным спосабам. У першую чаргу не надта добрым спосабам, там з карупцыйныя схемы. Ось зноўку датацыі трэба на тое, каб гэты трактар куплялі, бо афрыканскі рынок, ён, уласна кажучы, адкрыты і для трактароў больш якасных і нават больш танных і больш надзейных, чым прадукцыя менскага трактарнага завода. Пытанне таксама ў плацежаздольнасці Танзаніі. Адна з найбяднейшых афрыканскіх краінаў дэманстравала эканамічны рост у апошнім дзесяцігоддзі. Але інвестыцыі з заходніх краінаў прыпыніліся пасля разгону паслявыбарчых пратэстаў летась увосені. Сотні загінулых, пераслед апазіцыі. Самія Сулуха Хасан засталася ва ўладзе, а яе галоўны апанент атрымаў смяротны прысуд. У спісе новых гандлёвых сяброў Лукашэнкі не бракуе рэжымаў з падобным стаўленнем да грамадства. Венесуэла, Іран, Пакістан, Эрытрэя, Эфіопія, М'янма і гэтак далей. Продаж беларускіх тавараў у гэтыя краіны не пра выгаду, а хутчэй пра магчымасць утрымаць беларускую вытворчасць на плыву. Урад прапрацоўвае магчымасць кампенсацыі лагістычных выдаткаў для экспарцёраў, якія пастаўляюць тавары ў краіны Афрыкі, Азіі і Лацінскай Амерыкі, каб знізіць высокія транспартныя выдаткі. Пакуль невядома, за кошт якіх рэсурсаў і ці пералічаныя краіны некалі вернуць грошы за субсідаваны экспарт. Фактычна мы гэтымі трактарамі і у тым ліку і субсідыямі расплошваемся за тое, каб рэжымы, лідар гэтага рэжыму
мог прысутнічаць на экранах і дэманстраваць там нейкія вялікія прарывы ў знешняй палітыцы, вось якраз на кірунку краінаў далёкай дугі. Так што тут эканамічнага нейкага плюсу, прынамсі для беларускага бюджэту, там для беларускіх вытворцаў прыдумаць цяжка. І нават наадварот, у выніку за такія геапалітычныя прарывы заплоцяць не тамтэйшыя партнёры, а беларускія падаткаплатнікі, за кошт якіх хочуць яшчэ шырэй субсідаваць стратны экспарт. Юлія Цельпук, Белсат. Праваабаронцы канстатуюць, хваля затрыманняў перадусім у рэгіёнах пад канец красавіка значна ўзмацнілася. Пад ударам найперш культурніцкія ініцыятывы, пры тым, што афіцыйна ідзе год беларускай жанчыны, звяртае на сябе ўвагу і гендерны складнік рэпрэсіяў. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» яшчэ 23 красавіка 3 жанчын затрымалі ў Барысаве. Яшчэ некалькі у Слоніме, Берасці і Жодзіне. У Наваполацку ў той самы дзень па абвінавачанні ў сувязі з экстрэмістамі затрымалі прынамсі 12 жанчын. Ва ўсіх затрыманых удома адбыліся ператрусы. Некалькі чалавек адразу ж завезлі ў СІЗА. Астатніх дапыталі на месцы. Большасць затрыманых неўзабаве адпусцілі. Паводле стану на ўчорашні дзень, прынамсі 2 жанчыны заставаліся за кратамі. У Беларусі змяніліся стаўкі утылізацыйнага збору на аўтамабілі. Гэта сумы, якія трэба заплаціць дзяржаве за будучую утылізацыю транспартнага сродку. Больш плаціць давядзецца як фізічным, так і юрыдычным асобам. Павышэнне ставак прадугледжанае пастановай Савету міністраў. Памер утыльзбору залежыць ад таго, да якой катэгорыі адносіцца транспарт і ад яго тэхнічнай дапушчальнай масы. Для прыватных пакупнікоў збор на аўтамабілі да 3 гадоў вырас прыкладна да 625 рублёў. На машыны, старэйшыя за 3 гады, трэба будзе выдаткаваць амаль 1280 рублёў. Эксперты азначаюць, што нягледзячы на павелічэнне збораў, сур'ёзнага скачка цэнаў на рынку аўтаў чакаць не варта. У Менску да 2030 года плануюць капітальна адрамантаваць не менш за 30 мастоў і шляхаправодаў. Пры гэтым паведамляюць сталічныя ўлады. А тым часам у сацыяльных сетках перыядычна з'яўляюцца відэа з аварыйнымі мастамі, якія рамонту патрабуюць ужо цяпер, бо гэта пытанне бяспекі. У сталіцы запускаюцца новыя праекты. Адзін з іх – шляхавод, які злучыць вуліцы Цімяразева і Калеснікава. Гэта дазволіць звязаць Фрунзенскі і цэнтральны раёны. Тым часам мінчукі звяртаюць увагу на стан моста на вуліцы Дзянісаўскай. Расколіны, абсыпанае аздабленне і часовыя падпоркі. Спецыялісты пацвярджаюць, што аб'ект мае патрэбу ў рамонце, але працы запланаваныя толькі на 2027 год. Практычна ўсе дзейныя масты ў сталіцы пасляваеннай пабудовы. Самы стары з іх эксплуатуецца нават больш за 70 гадоў. Праблема старэння мастоў не чужая і рэгіёнам. Гэтак у Віцебску мясцовыя жыхары называюць адзін з мастоў у цэнтры гораду фобіяй для кіроўцаў. Канструкцыя выглядае зношанай і небяспечнай. Сёлета ў сакавіку ў Бабруйску ўзнікла пагроза, што можа абрынуцца мост 1972 года пабудовы. Аварыйную частку дэмантавалі, але ўжо неўзабаве па мосце пусцілі аўтатранспарт. Яшчэ адно падобнае надзвычайнае здарэнне было пазалетась у Лідскім раёне, недалёка ад аграгарадка Беліца. Тады абрынулася частка моста праз Нёман. Упала пліта, пацярпелі 2 чалавекі, якія дэмантавалі канструкцыю. Руслан Ігнатовіч, Павел Алейнікаў, Белсат. Травень пачнецца амаль з летняй цеплыні. Да плюс 23 градусаў прагрэецца паветра ў суботу і нядзелю. Аднак гэта не азначае, што час хаваць шапкі, шалікі ды цёплыя курткі. Пачатак наступнага тыдня зноўку пацягне слупкі тэрмометраў долу. Сёння ж уначы чакаюцца замаразкі ад 0 да -5. Абвешчанае штармавое папярэджанне. Месцамі невялікія кароткачасовыя ападкі, мокры снег і дождж. Заўтра ў дзень прагназуецца пераменная воблачнасць, паветра прагрэецца да плюс 7-12 градусаў.
У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Больш інфармацыі знойдзеце ў нашых сацыяльных сетках і на старонцы Белсату. Эфір працягне адмысловае выданне студыі Белсат, прымеркаванае да выбараў у каардынацыйную раду, і мой калега Вітаўт Сіўчык. Шановное господарство, сапраўды серада, мы на Белсаце абмяркоўваем выборы у КР. Сёння будуць госці, прадстаўнікі спісаў «Еўрапейскі выбор», «Хопіць баяцца» і аб'яднанай грамадзянскай платформы. Запрашаю застацца, давайте паслухаем, што нам прэзентуюць кандыдаты. Ну а я зычу спадарству цікавага прагляду і добрага вечара. Добрый вечер, паважаныя гледачы. І гэта адмысловы праект, прысвечаны выбарам у каардынацыйную раду. З вами Вітаўт Сіўчык. Галасаванне ў гэты орган праз электронную платформу пройдзе ад 11 па 17 траўня. Вялікія ж дэбаты з удзелам прадстаўнікоў усіх 9 спісаў глядзіце 10 траўня ў эфіры Белсату у апошні дзень перад пачаткам галасавання. А сёння ў нас з'явяцца 3 кандыдатаў, якія таксама змогуць паспрачацца паміж сабою. Зараз інфармацыйны матэрыял пра тое, што з сябе ўяўляе каардынацыйная рада. Каардынацыйная рада – гэта калектыўны прадстаўнічы орган дэмакратычнай часткі беларускага грамадства, створаны ў адказ на палітычны крызіс 2020 года. Рада паўстала 14 жніўня праз 5 дзён пасля прэзідэнцкіх выбараў з мэтаю мірнага трансферу ўлады і аднаўлення законнасці. У першым статуце з'явіліся і іншыя мэты – пераадоленне палітычнага крызісу, дасягнення згоды ў грамадстве і ўстанаўлення дэмакратыі. Сябры прэзідыуму першага складу каардынацыйнай рады былі затрыманыя або праз пагрозу затрымання былі вымушаныя з'ехаць за мяжу. У 2022 годзе КР перазапусцілі ў эміграцыі. Орган сфармавалі з прадстаўнікоў грамадскіх арганізацыяў, самавылучэнцаў і часткі ранейшых сяброў. Трэцяе скліканне ўжо абралі праз электроннае галасаванне, удзел у якім узялі 6723 грамадзяніны Беларусі. Спікеркай каардынацыйнай рады стала Анжаліка Мельнікава, якая знікла ў сакавіку 2025-го. Разам з ёй зніклі і $150 000 з рахунку фонду «Беларусь Ліберці». Сродкі, сярод іншага, мелі пайсці на дзейнасць кіберпартызанаў. Галоўным дасягненнем каардынацыйнай рады на гэты час спікер трэцяга склікання Арцём Брухан лічыць юрыдычную фіксацыю адказнасці рэжыму Лукашэнкі за акт агрэсіі супраць Украіны. Адпаведную праўку ўнеслі ў рэзалюцыю парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Іншае дасягненне рады паводле Брухана таксама засяроджанае на міжнароднай працы. Гэта і сёлетні ўдзел у парламенцкай асамблеі АБСЕ і люксембургскія рашэнні 2024 года, якія паспрыялі легалізацыі беларусаў у розных краінах і выдача больш як 100 гуманітарных візаў ды іншае. Пры гэтым радзе так і не ўдалося дасягнуць сваіх першасных мэтаў – пераадолець палітычны крызіс у Беларусі, аднавіць законнасць і забяспечыць мірны трансфер улады. Каардынацыйная рада працягвае дзейнасць у выгнанні. Арцём Брухан нагадвае, што Сенат Польшчы прызнаў КР беларускім парламентам на эміграцыі, а Еўрапарламент прызнаў раду часовым прадстаўніком грамадства, якое патрабуе пераменаў у Беларусі. Ужо 11-17 траўня маюць адбыцца выбары 4-го складу беларускага протапарламенту ў выгнанні. На 80 мандатаў прэтэндуюць 174 асобы з 9 спісаў. З іхнымі праграмамі можна азнаёміцца на сайце trislany.com, а таксама на сайце каардынацыйнай рады. Галасаванне пройдзе ў онлайн-фармаце. Узяць удзел здолеюць усе паўнагадовыя грамадзяне Беларусі, незалежна ад месца перабывання. Спадарства, і сёння госці нашага эфіру. Валер Мацкевіч, прадстаўнік спісу нумар 2, «Еўрапейскі выбар». Вітаю. Добрый вечер. На сувязі Тацяна Мартынова са спісу нумар 3, «Хопіць баяцца». Добрый вечер. Вітанечкі всім. І Алексей Кірыенка, прадстаўнік спісу нумар 5 аб'яднанай грамадзянскай платформы. Добрый вечер. Шановныя гледачы, у часе нашай YouTube-трансляцыі трывае онлайн-галасаванне, і мы задаем пытанне, чый выступ вам падаецца найбольш пераканаўчы. Тут гаворка нават не пра падтрыманне, а менавіта пра выступ, пра аргументы. Адзначу таксама, што мае пытанні і адказы падчас сённяшняга нашага такога спаткання ідуць у парадку нумароў выбарчых спісаў.
якія яны атрымалі падчас лёсавання 2, 3 і 5. Будзем разам прытрымлівацца гэтага парадку і адведзенага часу для адказу. А цяпер кожны прадстаўнік мае 2 хвіліны на самапрэзентацыю. І, уласна, пытанне, чаму вы ідзяце на гэтыя выбары, якія задачы перад сабой ставіце. І першыя 2 хвіліны мае спадар Валер Мацкевіч, прадстаўнік спісу нумар 2, еўрапейскі выбар. Прывітанне, шаноўныя беларусы, прывітанне сябры. Я Валерый Мацкевіч, я лідар спісу еўрапейскі выбар. Я такі ж, як і вы. Я хачу, каб мы з вами мелі лепшую долю для сябе і для сваіх дзяцей. І каб не сорамна было напрыканцы часоў паглядзець у твар і у вочы нашым унукам. Я цяпер знаходжуся, як і многія з вас, у вымушанай міграцыі. Акрэсціна, Жодзіна, пасля праз палескія балоты ва ўкраіну, цяпер Польша. І як у многіх з вас, у большасці, ва ўсіх, я перакананы, Беларусь жыве у сэрцы. Еўрапейскі выбар – гэта пра нас, пра беларусаў. У нашым спісе няма выпадковых людзей. Мы эксперты, мы прафесіяналы, мы людзі, якія маюць велізарны досвед працы як у Беларусі, так і ў еўрапейскім звязе. Мы тыя, хто менавіта цяпер, менавіта зараз прыносіць вымяральны і адказны вынік. І мы маем тры прыярытэты, нязменных прыярытэты. Гэта канкрэтную дапамогу, якую мы аказваем тут і цяпер нам, беларусам. Гэта наша інвестыцыя ў будучыню дэмакратычнай Беларусі. І таксама гэта нашы высілкі, якія мы робім для таго, каб зберагчы еднасць дэмакратычных сіл. Што такое еўрапейскі выбар? Еўрапейскі выбар – гэта 140 студэнтак, якія вучацца ў бясплатнай школе для жанчын. Еўрапейскі выбар – гэта супрадзеянне дэпартацыі па запыце Інтэрполу. Еўрапейскі выбар – гэта калі мы ствараем рэальнае месца працы для беларусаў ужо сёння. Дзякую. Цяпер свае 2 хвіліны на самапрэзентацыю мае Тацяна Мартынава, прадстаўніца спісу нумар 3. Хопіць баяцца. Калі ласка. Витанечки всем. Это не первые мои дебаты, и я прошу прощения у тех, кто смотрел предыдущий, я немножко повторюсь. Я иду в Координационный совет, потому что право голоса сегодня есть у каждого белоруса, а вот право легитимного голоса можно получить только пройдя через процедуру выборов. Я не настолько милая, как предыдущий спикер, да, Валерий Мацкевич или все остальные. Я достаточно резкая. Мой голос достаточно громкий в Ютубе, но вряд ли на мой Ютуб подписана Урсула фон дер Ляйен, Боррель, Мерц, Коул, Кристофер Смит, я думаю, подписан, как и, в принципе, американское посольство и некоторые члены Госдепа, которым мы в свое время имели доступ для того, чтобы доносить до них повестку демократических сил Республики Беларусь. Нынешние не все. Поэтому если гора не идет к Магомеду, значит, Магомед должен идти к горе, чем я, собственно, и занимаюсь. Я прорываюсь в вот этот политический мир, сидя, да, как вы видите, сегодня в Киеве, а не в Варшаве, Вильнюсе или Вашингтоне, для того, чтобы доносить до этих людей то, что как живут белорусы внутри страны и за ее пределами. Я тот человек, который не аффилирован никем, я не политический активист, я гражданское общество, я не завишу ни от чьих денег и ни от чьих грантов. Мне плевать, что пропало 150 тысяч долларов КС. Я в них не заинтересована. Я заинтересована только в одном, чтобы не снимались санкции, чтобы люди не торговали другими людьми, чтобы Лукашенко не стал рукопожатным и не смог перевернуть страницу. Потому что от этого зависит наш прекрасный Координационный совет. Каким бы он ни был, можно кидать в нас камни, останется навсегда парламентом в экзиле, либо же он все-таки когда-нибудь вернется в Беларусь, переедет домой. Только от этого, от того, пойдут туда вменяемые люди, которых будут уважать наши европейские партнеры, зависит, насколько свободной станет Беларусь в будущем и как быстро Дякую, это произойдет. спадарня К сожалению, Тацяна. у меня нет тайминга, поэтому... Цяпер свой час на выступ. Так, дзякую, спадарня Тацяна. Цяпер свой час мае Алексей Кірыенка, прадстаўнік спісу нумар 5, аб'яднаная грамадзянская платформа.
Дякую. Вітаю спадарства. Мяне зовуцца Алексей Кіріенко. Я прадстаўляю аб'яднаную грамадзянскую платформу нумар 5 у выбарчых бюлетэнях. Па-першае, хацелось бы казаць, з якой мэтай мы ідзем у Координацыйную раду. Я лічу, што мэта у ўсіх кандыдатаў у раду яна адна. Гэта вольная, дэмакратычная і незалежная Беларусь. У нас крыху розны погляд на метады дасягнення гэтай мэты. І таму мы дзелімся на спіскі. Але мэта ў нас усіх адна. І вось потому мы ідзем у Координацыйную раду не для таго, каб сеяць там раздор, хаос, дзяліць нейкія рэсурсы, грошы ці ўплыў. Мы ідзем, каб працаваць і супрацоўнічаць, каб займацца парламенцкай дзейнасцю. А чым павінен занимацца парламент? Ён павінен распрацоўваць законапраекты, рыхтаваць рэформы, рыхтаваць праекты законаў. І вось гэтым менавіта мы і павінны займацца. І мы заклікаем супрацоўнічаць з намі. Колькі бы нас не прайшло ў Координацыйную раду з нашага спіску ці з іншых спіскаў, мы адкрытыя да супрацоўніцтва. У нас ёсць моцная каманда прафесіяналаў, кожны ў сваёй сферы, сацыяльнай сферы, у Канстытуцыі, у распрацоўкі закона па люстрацыі і гэтак далей. Напрыклад, Канстытуцыю у нас занимаецца Анатоль Лябедька. Силовым блоком у нас займаецца лідар нашага спісу нумар 5 Миколай Козлов. Эканамічнымі пытаннямі у нас займаецца Ярослав Романчук, Павел Данейка і іншыя. І гэтак далей. І вось у чым мой месседж. Давайте аб'ядноўвацца, калі у вас ёсць добрыя ідеі. Мы таксама гатовы выслухаць, мы таксама гатовы працаваць па ім. Хопіць гэтых раздораў, лепш дадзім адзін аднаму 5. Дякую. Дзякую вялікі, спадар Алексей. Цяпер мы пераходзім да наступнага этапу. Я, як вядоўца, задам па адным пытанні кожнаму удзельніку, якое датычыць праграмы вашага спісу. І на адказ у вас зноў будзе таксама 2 хвіліны. Парадак такі самы, як на першым слове. І першае пытанне я кірую да Валера Мацкевіча. Цытата з праграмы дзеянняў выбарчага спісу «Еўрапейскі выбар». Падтрымка палітвязняў і пацярпелых ад рэпрэсіяў, людзей з інваліднасцю, жанчын, якія пацярпелі ад хатняга гвалту, ветэранаў і іншых уразлівых групаў, адвакавання іх правоў і інтарэсаў, садзейнічання іх легалізацыі, рэабілітацыі, рэсацыялізацыі, доступу да адукацыі, працы і сацыяльных паслуг. Канец цытаты. Спадар Валеры, якія канкрэтныя дзеянні будуць стаяць за гэтымі агульнымі словамі, як іх можна будзе вымераць? Іх будзе вельмі проста вымераць, таму што у нашым спісе сёння з намі ёсць таксама і Вольга Зазулінская, якая з'яўляецца вельмі вопытнай праваабаронцай і таксама цяпер займае пасаду прадстаўніцы ў аб'яднаным пераходным кабінеце па сацыяльных пытаннях. І адначасова з тым яна мае некалькі вельмі дакладных праграм па дапамозе тых групаў, якія былі вамі пералічаны. Гэта і былыя ветэраны, гэта і былыя палітвязні і іх сем'і. І ўжо сёння мы маем канкрэтныя вынікі, канкрэтныя сем'і, якім здзейснена гэтая дапамога, канкрэтныя палітвязні былыя, якія выйшлі як даволі даўно, так і нядаўна. Таксама у нас у спісе Ірына Маклейн, якая працуе прафесійна і мае вялізны вопыт і адпаведную адукацыю па працы з уразлівымі групамі, у тым ліку з сем'ямі, дзе выхоўваюцца дзеткі з пэўнымі асаблівасцямі. І мы ладзілі некалькі ўжо такіх мерапрыемстваў тут у Варшаве. Вельмі такі цудоўны рэзананс атрымалі гэтыя мерапрыемствы. Таксама Павел Мар'еўскі, не забываем, дзеючы віцэ-спікер. Гэта таксама былы ветэран і дзеючы чалец нашай фракцыі і спісу нумар 2 «Еўрапейскі выбар». Гэта чалавек, які, хто калі не ён, хто лепш за яго ведае праблемы, выклікі, з якімі сутыкаюцца ветэраны, і праз пэўныя калабарацыі і праз тую арганізацыю, якую ён таксама зарэгістраваў, ён ажыццяўляе сваю дзейнасць па канкрэтнай дапамозе сваёй мэтавой аўдыторыі.
Дзякуй вялікі за гэты адказ. Змясціліся нават карацей, чымся 2 хвіліны. Наступнае пытанне да гаспадарні Тацяны Мартынавай. Тут зноў працытую дэкларацыю прынцыпаў фракцыі «Хопіць баяцца». Спіс нумар 3. Праграма па-беларуску не апублікаваная, таму я вымушаны быў сам зрабіць пераклад. Цытата. «Не трэба мець ілюзіяў, пакуль улада ў Беларусі утрымліваецца сілай, імя якой рэжым Александра Лукашэнкі, ніякая іншая сіла на зямлі не вырве краіну з арбіты Расіі». Гаспадарня Тацяна, пасля такой канстатацыі, якая мэта вашай дзейнасці, што канкрэтна вы будзеце рабіць дзеля дасягнення мэтаў? Калі ласка. Я думаю, что моя аудитория прекрасно знает, что я не популист и не люблю слов, которые летят по ветру, ртом в ухо в YouTube, которые стирают уши наших зрителей и глаза. Никакая сила, кроме военной, не вырвет Беларусь из объятий России пока там Лукашенко. Дикси. Когда Коул говорит о том, что Лукашенко стремится, это произошло буквально вот событие вчерашнего дня, Лукашенко стремится в европейскую семью, ну, граждане, со смеху варто. И поэтому давайте еще раз. Все, что мы можем делать сегодня, мы можем делать только на внешнем контуре. Но то, что мы будем делать на внешнем контуре, это важно. И важно, чтобы здесь присутствовали адекватные люди. Не политические активисты, а профессионалы, представители гражданского общества, юристы, журналисты, правозащитники, о которых, кстати, сейчас говорил Валерий Мацкевич, и другие люди, обладающие определенными навыками. Мне будет сложно в сегодняшних дебатах, например, найти какое-то количество конфликта с Валерием Мацкевичем. Мы достаточно хорошо друг друга знаем, мы уже работали вместе. Предыдущего товарища, не помню его имени, я вижу в первый раз, поэтому не знаю, у меня к нему будет пару вопросов. Но сейчас проблема не в том, что мы и как делаем сегодня внутри страны. Чисто технически мы не влияем на эту ситуацию. Вопрос в том, как мы готовим переходный период в тот момент, когда мы сможем вернуться. По каким правилам мы живем, по каким инструкциям, каким образом туда попадают белорусы, что сегодня у нас с документами, как сделать так, чтобы 1 200 000 белорусов не стало международными бомжами. Проблем вагон. И именно ими сегодня должен заниматься Координационный совет. И это никакого отношения к свержению власти в Беларуси на данный момент не имеет. Дзякуй вялікі за ваш адказ. Далей пытанне да гаспадара Алексея Кіраенкі. І тут зноў цытата з праграмы спісу нумар 5 аб'яднанай грамадзянскай платформы. Мы слухаем людзей і дапамагаем вырашаць іх рэальныя праблемы, дакументы, адукацыя, праца, сацыяльная падтрымка, мова. Гэта канкрэтная дапамога, якая патрэбная беларусам ужо сёння, каб яны маглі жыць бяспечна і годна. Пытанне, гаспадар Алексей, якія канкрэтныя дзеянні стаяць за гэтымі агульнымі словамі і як іх можна памераць? Да, дзякуй вялікі за добрае пытанне. За задавальненнем адкажу. Мы ўжо зараз у нас ёсць пэўныя рэзультаты нашай дзейнасці. Мы, напрыклад, працавалі по сацыяльным напрамку, так, мы працавалі па тым, каб па канвертацыі пенсій, так, якія атрымлівалі беларусы у нашай краіне і якія яны страцілі, з'ехаўшы за мяжу. Так, і тут мы дабіліся пэўных рэзультатаў, гэтым занімаўся Шанцаў Владзіміра Шчыльца, палітрады нашай аб'яднанай грамадзянскай партыі, аб'яднанай грамадзянскай платформы. Вось. Зараз мы працуем над тым, каб забяспечыць роўныя умовы пры працаўладкаванні беларусаў за мяжой. Таму што зараз да нас даходзяць чуткі, што пры прыёме на працу нероўныя умовы для беларусаў, для украінцаў, для малдаванаў, і ёсць пэўная дыскрэдытацыя беларусаў в некаторых краінах, і мы над гэтым актыўна працуем. Наш лідар Мікалай Казлоў каля месяца назад падымаў гэтае пытанне ў еўрапейскім парламенце, і мы працягваем гэтым занімацца. Вось толькі кропкай з таго, што мы зрабілі, робім і будзем рабіць. Дзякуй. Дзякуй вялікі, гаспадар Алексей. Цяпер мы пераходзім бадай да найцікавейшай часткі сённяшняга эфіру, бо гэта блок узаемных пытанняў, калі ўдзельнікі наўпрост
Задаюць пытанне адно аднаму. Тут будзе 30 секунд на фармулёўку пытання і 1,5 хвіліны на адказ. І першы паводле чаргі пытанне задае Валер Мацкевіч да Таццяны Мартынавай. Калі ласка. Куды глядзіць, якая у нас камера? Спадарня Таццяна. Я вельмі паважаю ваш выбар і тое, што вы амаль 6 гадоў, наколькі мне вядома, бесперапынна знаходзіцеся ў Кіеве. Нават у той час, калі туды ляцелі сотні ракетаў, на жаль, і з тэрыторыі Беларусі, і вось апошнія актыўныя дзеянні ад агрэсара. Скажыце, калі ласка, а чаму вы да сёй пары застаецеся ва ўкраіне? Чаму не пераехалі ні ў Польшу, ні ў Літву, ні іншую краіну? Дякую за запытанне, Валер. Два ответа, они немножко связаны и не особо между собой. Первое. Когда я была вынуждена в 2020 году уехать из Беларуси, я, вы помните, да, создатель массового политического движения «Хватит бояться», естественно, мне вслед полетело, что я его создала и сама убежала. Но мой выбор был осознанный, потому что там бы 100% я села в тюрьму, потому что ко мне уже пришли, дементоры уже налетели, положили меня мордой в пол. Меня предупредили, я успела выехать. Потому что я была уверена, что я в той части безопасности, имея уже достаточно большую аудиторию и право говорить, буду гораздо более полезной, чем в тюрьме. То, что касается ситуации с Украиной, ровно наоборот. Здесь убьют вас или нет, это еще очень большой вопрос. То есть как бы нет стопроцентной гарантии попадания в меня шахидом или ракетой, а вот пользы я здесь могу привести и принести в разы больше, потому что большинство белорусов, в том числе активных белорусов, 24 февраля 2022 года стартануло на выход. И я здесь из говорящих белорусов осталась практически одна с аудиторией. И здесь моя миссия, которую я выполняю уже с первых дней моего пребывания в Украине, а это и с 2020 года тоже, это я не даю возможности поссорить украинские и белорусские народы. А это именно часть цели ФСБ. Я рассказываю украинцам про то, какие клевые белорусы, и я рассказываю белорусам про то, какие клевые украинцы. И я делаю это искренне, потому что это так и есть. Спадарня Таццяна, дзякую за ваш адказ. І цяпер ваша магчымасць задаць пытанне Алексею Кірыенку. Так, сейчас дякую. Стоп, старт. Алексей, два вопроса. Ну, во-первых, вы сказали, что экономикой в вашем списке занимается Ярослав Романчук и Павел Данейко. Знаете ли вы, что на предмет экономического видения будущего Беларуси Романчук и Данейко стоят на абсолютно противоположных позициях? И эти два человека одновременно поубивают друг друга в момент, когда вы будете формулировать экономическую повестку будущей Беларуси. И второй. Равные права для працаўладкавання в стране, где вы не имеете права голоса. Как вы собираетесь это делать? Дзякуй. 1,5 хвіліны Алексей Кірыенка. Адказвайце, калі ласка. Дзякую вялікі за такія пытанні. Па-першае, па эканамічных пытаннях хочу адказаць, што не толькі Ярослав Романчук і Павел Данейко займаюцца пытаннямі эканомікі, у нас шмат і другіх эканамістаў, і я не на 100% згодны, што яны вось прама супрацьлеглыя ў пытаннях эканомікі. Потому что я делала очень много программ по этому поводу. С Романчуком в том числе. Когда он отказывался с Данейко... Спадарня Таццяна, цяпер час мае спадар Алексей, калі ласка. Добра, і дагэтуль нам удавалася распрацоўваць эканамічную праграму, дзе-то мадэрировать, браць, скажем так, лепшае за іх праграму і находзіць кансенсус. І тая эканамічная праграма, якая зараз існуе ў нас зараз, якая была распрацована яшчэ на платформе аб'яднанай грамадзянскай партыі ўнутры Беларусі, яна зараз існуе, і яна зараз актуалізуецца кожны год. Там, дзе гэта патрэбна, мы падключаем пэўных эканамістаў. Дзесьці Ярослава Романчука, дзесьці Павла Данейка, дзесьці, напрыклад, Льва Марголіна і гэтак далей. Так, наконт другого пытання, то тут я ўжо часткова адказаў.
Мы камунікуем за прадстаўнікамі парламентаў дэмакратычных стран, дзе мы сутыкаемся з сацыяльнымі праблемамі нашых грамадзян. Напрыклад, гэта Літва, гэта Польша, гэта Еўрапарламент, это наднацыянальны, так. Вось, і якія поспехі мы тут, канешне, маем. Гаспадар Алексей, дзякую вам за адказ. І цяпер ваша чарга задаць пытанне Валеру Мацкевічу. Дзякуй, гаспадар Валер. Вось у мяне такое пытанне будзе. Я ведаю, што некалькі чальцоў вашага спісу таксама састаяць у пераходным кабінеце. Хаця Координацыйная рада, яна павінна кантралировать пераходны кабінет. І нема ли тут якіх супярэчнасцей, і, мабыць, камусь іншаму даць шанс за вашых людзей, вось, замест тых, хто ўжо ў кабінеце састаіць? Я думаю, што шанец мусіць даваць беларускі народ, людзі, беларусы, якія будуць прымаць удзел у галасаванні, і тыя людзі, якім яны аддадуць большасць галасоў, яны і варты ўвайсці ў Координацыйную раду. Што да пытання вельмі папулярнага, на якое ёсць дасканалы адказ, я думаю, што вы, як адукаваны чалавек, ведаеце і польскі вопыт, і літоўскі, і чэшскі, іншых еўрапейскіх паспяховых і эканомік, і дэмакратый, дзе сябры ўраду з'яўляюцца таксама і дэпутаты парламенту. І гэта якраз такі і ёсць народны кантроль. Гэта якраз такі і ёсць магчымасць працаваць, будучы абранымі, і справаздачыцца не толькі перад Координацыйнай радай, але таксама і перад беларусамі. І якраз вось у нас у спісе Аліса Рыжыченка, якая з'яўляецца прадстаўніцай аб'яднанага пераходнага кабінета па эканоміке і фінансах, якая нядаўна прэзентавала праект трансфармацыі, эканамічнай трансфармацыі Беларусі. Яна мае цудоўныя стасункі працоўныя як са спадаром Романчуком, так і Данейка. Я думаю, якраз яна вось вашых чальцоў і памірыць абавязкова паміж сабой. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Цяпер спадар Валер Мацкевіч можа задаць пытанне Алексею Кірыенку. Алексей, я як чалавек, які ўжо больш за 25 год, скажем так, неабыякава да лёсу нашай краіны, і яшчэ ў далёкім 99-м годзе удзельнічаў і ў маршы свабоды, і стварыў тады у сваім горадзе такую арганізацыю, як Малады фронт. Для мяне вельмі чутлівае пытанне, калі першым пунктам вашай праграмы ёсць дэмантаж рэжыму. Гэта не пакідае абыякавым з розных пунктаў гледжання, але першае, гэта практычныя метады, якімі вы збіраецеся дасягаць сваёй мэты. І час на пытанне скончыўся, спадар Алексей, калі ласка. Да, дзякуй вялікі, Валер, за добрае пытанне. Тут я адкажу так, што першы пункт нашай праграмы, ён павінен адпавядаць нашай галоўнай мэты, пра якую я гаворыў у сваём уступным слове. Так, наша мэта – гэта дэмакратычная, незалежная Беларусь. І мы з'яўляемся рэалістамі, чальцы нашай платформы нумар 5. І мы разумеем то, што мы можам зрабіць для гэтага. Зараз, канешне, мы абмежаваны ў нашых магчымасцях. Але зараз у нас ёсць возможнасць ціснуць на гэты рэжым з-за мяжы. Мы являемся чальцамі Еўрапейскай народнай партыі, для нас адкрыты кабінет вышэйшых палітыкаў у Еўразвязе, у Вялікай Брытаніі, у Злучаных Штатах. Праз гэта мы павінны ціснуць на рэжым Лукашенка і вось так давіць і дабівацца таго, каб Беларусь нашай мары, яна набліжалась до нас. Дзякую за гэты адказ. І цяпер Алексей Кірыенка мае час 30 секунд на пытанне Таццяне Мартыновай. Дзякуй. Таццяна, рады пазнаёміцца з вами. На жаль, дагэтуль з такім таварышам, як вы выразіліся, як я, вы не былі знакомы. Але вось я чуў пра вас, пра вашу каманду шмат добрага, у тым ліку пра тое, што вы адкрыты да пазітыўнай, канструктыўнай камунікацыі. І хацеў бы запытаць, ці гатовы вы да такой камунікацыі, напрыклад, з нашым спісам, а если так, то па якім пытанням?
Спадарня Тацяна, ваши 1,5 хвилины. Итак, я готова на любую коммуникацию, конструктивную и неконструктивную, в зависимости от того, конструктивной либо неконструктивной, я считаю некую идею, некое действие, которое либо является общей повесткой Координационного совета, либо является повесткой какой-либо из фракций. У меня есть определенные задачи, с которыми я иду в этот созыв. Задача номер 1 – убрать из секретариата Кравцова, потому что этот беспредел мне уже надоел. Задача номер 2 – коалиционное большинство должно быть коалиционным большинством, а не просто пожеланием, если кому-то вдруг что-то понравилось или не понравилось. Если мы создаем большинство и двигаем санкции, давление на режим и все то, о чем вы прекрасно сказали только что. Третье, и очень важное для меня. Я не люблю популизма. Я не понимаю, о каких экономических программах мы можем говорить сегодня, когда непонятно, в какой ситуации, в каком положении будут экономики нашей страны, стран, которые вокруг нас в момент, когда у нас появится окно возможностей. На мой взгляд, сегодня мы можем, повторюсь, делать всего 3 пункта. Первый – белорусы за рубежом. Давление на Лукашенко путем санкционного давления, перекрытием, экономическим эмбарго и всем тем, чтобы додавить эту гадину. И третье – готовить переходный период. Это все. Больше мы не влияем ни на что. Дзякуй вялікі за гэты адказ. І цяпер, спадарня Тацяна, вы маеце магчымасць задаць пытанне Валеру Мацкевічу. О, еще одно пытание Валеру Мацкевичу. Валер, а где вы были 8 лет? В том смысле, что я, прошу прощения, мы на «ты», да, я не буду выделываться. Значит, я знаю про тебя очень много, и мы с тобой много общались, работали вместе, поэтому у меня нет с тобой разногласий, у меня нет смысла, да. Вот этого товарища я впервые вижу. Может быть, он хороший, не знаю, пока не поняла. Но я вдруг вспомнила, что я не знаю, где ты был в 2020 году и что ты делал. Дзякуй, спадар Валер, ваши 1,5 хвилины. Дзякую, Тацяна, за такое пытанне. У мяне нават пачаліся такія карцінкі перад вачыма пралятаць 2020 года. Як я сёння ўжо узгадаў у дыскусіі з Алексеем, я даволі доўга у працэсе, на шчасце ці на жаль, змагання з рэжымам ад свайго юнацтва з 99-го года, калі яшчэ студэнтам у родным горадзе Бабруйску я запачаткаваў малады фронт, тады юнаком пад кіраўніцтвам Паўла Северынца, чалавека знаёмствам і сяброўствам, з якім я вельмі ганаруся. І, канешне, разумеючы кантэкст, вось 20-й год, калі былі вылучэнні пэўных кандыдатаў, я зразумеў, што не магу заставацца ў баку і што гэта шанец такі лёсавызначальны для нас, як для нацыі, праявіць сябе. І гэты шанец мы мусім выкарыстаць не ў залежнасці ад пэўных палітычных густаў ці флангаў, левых ці правых. І таму так я далучыўся да перадвыбарчай кампаніі, у выніку апынуўся ў адзіным штабе Святланы Ціхановскай, дзе у мяне была вельмі зразумелая роля, і я ганаруся тым, што я прымаў удзел у тым, што наш пратэст, ён меў такі дэмакратычны і патрыятычны характар. Дзякую за гэты адказ, спадарства. І мы падыходзім да завяршэння нашай сённяшняй сустрэчы. Фінальнае слова кожны з удзельнікаў будзе мець 2 хвіліны, і у тым самым парадку паводле лёсавання нумары Валер Мацкевіч, прадстаўнік спісу нумар 2, еўрапейскі выбар, калі ласка. Паважаныя сябры, я разумею, што за час гэтай кампаніі вы пачулі шмат розных добрых, прыгожых словаў. Некаторыя з іх чапляюць вашае сэрца, некаторыя ўжо, напэўна, нават раздражняюць. І ведаеце, я хачу вам сказаць шчыра, ад усяго сэрца. Назірайце за справамі, правярайце інфармацыю і дайце сабе яшчэ адзін шанец. І для мяне вельмі каштоўна тое, што вы застаецеся беларусамі,
тое, што вы прыкладаеце намаганні, каб кожны дзень прачынацца, адкрываць новостную ленту, заходзіць у мясцовыя чацікі, падтрымліваць адзін аднаго і давяраць нам, тым, хто цяпер вырашыўся, каб працягваць займацца палітычным працэсам і ўплываць на сітуацыю, у тым ліку і ўнутры краіны. Са свайго боку магу сказаць, што за апошнія толькі некалькі месяцаў я правёў дзесяткі сустрэчаў з еўрапейскімі палітыкамі для таго, каб пераканаць іх, каб да нас, да беларусаў, ставіліся ў пытаннях мабільнасці і віз не так, як да грамадзян Расіі. І, як я ўжо сказаў, кожны чалец нашага спісу робіць вельмі канкрэтныя і вымяральныя рэчы. Можа, не кожны дзень пра гэта паказваюць у СМІ, але гэта рэальныя дзеянні ўплыву. І я ведаю і веру, што прыйдзе той час, калі рэжым падзе. Я ведаю і веру ў тое, што і ГУБОПік, і КДБ прадстане перад правасуддзем. Але сёння і цяпер наша задача прыносіць вельмі вымяральны і адчувальны вынік. Для таго, каб мы з вами тут маглі зрабіць усё магчымае, каб застацца еднымі і гатовымі да пераменаў. Дзякуй, спадар Валер. І цяпер 2 хвіліны на падсумаванне мае спадарня Таццяна Мартынова, прадстаўніца спісу нумар 3. Хопіць баяцца. Дякую. Когда в 2020 году, 13 мая, я создавала свое движение «Хватит бояться», это была всего лишь группа в Фейсбуке. И я не очень верила, что белорусы под своими лицами, со своими именами и фамилиями скажут «нет Лукашенко». Но это случилось. С тех пор это моя ответственность. Группа в 50-60 тысяч человек в Фейсбуке – это было самое крупное политическое сообщество. Да, нас забанили. Ну что делать? Мы остались. И список «Хватит бояться», он для того и существует, для того, чтобы быть субъектом. Народ не субъект, к сожалению. Слово «народа» мы могли сказать на улицах, но мы не можем вести переговоры с нашими партнерами, будучи просто народом. Поэтому движение «Хватит бояться» переросло во фракцию «Хватит бояться». Каждый день я выхожу в эфир на своем канале и говорю «Шалом православный», витаю католики, нато в хату, дорогие соотечественники, витаю шановные друзья украинцы. В моем Фейсбуке, в моем Ютубе комментарии на нескольких языках. Я знаю, что люди верят мне, я знаю, что меня слушают, и я знаю, что для многих я авторитет. Но я не блогер в том смысле, в каком все привыкли понимать. Я, наверное, даже не столько политический аналитик, сколько я лидер мнений, сколько я человек, за которым идут люди. И как бы мне ни хотелось пойти жить свою жизнь, перестать психовать, нервничать, участвовать в каких-то непонятных историях, быть преследуемым 2 спецслужбами одновременно, этот крест, который я на себя уже взвалила, и отказаться от него я не могу ни по каким причинам. В том числе, в первую очередь, по-нравственным. Дзякую за падсумаванне. Спадарня Таццяна Мартынова, спіс нумар 3. Хопіць баяцца. Цяпер апошняе слова мае спадар Алексей Кіраенка, прадстаўнік спісу нумар 5, аб'яднаная грамадзянская платформа. Дзякуй вялікі, спадарства. Шчыра кажучы, я рыхтаваў спіч так мінулыя 2 дні, але на шляху сюды я вырашыў казаць больш усё ж ад сябе, больш ад сэрца, чым вось якія-небудзь вельмі правільныя ці якія-небудзь папулісцкія рэчы, так? Дык вось, я з'ехаў з Беларусі адносна нядаўна, толькі ў кастрычніку мінулага года, і я бачыў, што адбываецца зараз у Беларусі. Гэта падзенне ўзроўня жыцця, гэта падвышэнне цэн, гэта масавы наезд расіян да Беларусі, гэта цэны на нерухомасць, якія зараз скакнулі да нябёс. Гэта расіяне, якія ведуць сябе ў Беларусі як гаспадары. І вось таму, сябры, мы зараз павінны не прыпыняць наш ціск на рэжым Лукашенка, таму што нічога не змяняецца ў лепшы бок. Вось чаму мы павінны ціснуць. І паўтарусь, у нас у аб'яднанай грамадзянскай платформы нумар 5 у нас ёсць для гэтага інструменты. Мы можам ціснуць за мяжы, ціснуць праз ведучых палітыкаў Еўропы, Вялікай Брытаніі, Злучаных Штатаў і гэтак далей.
праз міжнародныя арганізацыі. І другое, мы павінны рыхтавацца, як тут ужо правильно казалі, мы павінны рыхтавацца да новай свабоднай Беларусі. І гэта не папулізм. Калі мы гаворым, што мы распрацоўваем эканамічныя рэформы да новай Беларусі, гэта не папулізм. Рэформы могуць быць розныя. Так, мы павінны быць падрыхтаваны да розных сцэнароў, але гэта ўсё павінна быць. Таму мы прызываем далучацца да нас, і мы гатовы супрацоўнічаць. Лепш дадзім адзін аднаму 5. Дзякую за гэтую прамову, гаспадарства. І вынікі нашага онлайн-галасавання. Чый выступ найбольш пераканаўчы? Валерий Мацкевич 23%, Тацяна Мартынова 41%, Алексей Кірыенка 36%. Дзякуй вялікі за ўдзел, дзякуй за тое, што сёння завіталі ў студыю, і спадарня Тацяна вам за тое, што далучыліся да нашага эфіру. Спадар Валер, спадар Алексей. Сёння з вами быў вядоўца Вітаўт Ціўчык. Зычу ўсім добрага вечара і заставайцеся з Белсатам.